Кожны год у другой палове мая адзначаецца Сусветны дзень скандынаўскай хады. Жыхары горада Брэста і вобласці з радасцю далучаюцца да сусветнай супольнасці аматараў гэтага віду фізічнай актыўнасці. Инициативу проявили и областные организации Белорусского союза женщин и городская организация, которая, конечно, заинтересована в том, чтобы женщины вели здоровый образ жизни, и у женщин было, конечно, какое-то дело для того, чтобы было как можно больше позитива в жизни, обмен, ну и вообще людям свойственно объединяться. И вот эти группы скандинавской ходьбы, конечно, приняли такой большой широкий масштаб в городе. Традыцыйна злёт пачаўся з гімна аматараў скандынаўскай хады, які аб'ядноўвае розных людзей з адной мэтай – атрымліваць ад жыцця асалоду ў любым узросце. Тры каманды з Брэста, шэсць з вобласці паказалі свае яркія візіткі і падзяліліся першымі ўражаннямі ад сустрэчы. Первый год мы участвуем в этом слете. Сейчас мы счастливы. У нас для каждого посетителя есть скандинавские палки. Работа возле компьютера и возможность походить с палками – это очень хорошо и замечательно, и намного себя лучше чувствуешь. У гонар свайго 40-гадовага юбілею адміністрацыя Ленінскага раёна горада Брэста правяла з удзельнікамі злёту латарэю і павіншавала шчасліўчыкаў. Таксама падзяку атрымалі валанцёры за актыўны ўдзел у развіцці руху скандынаўскай хады. С 2014 года в территориальном центре социального обслуживания населения Ленинского района начало развиваться движение скандинавской ходьбы. И сегодня мы можем говорить о том, что порядка 200 человек нашего города активно проявляют себя в скандинавской ходьбе. Они занимаются сами, привлекают к этому движению своих друзей. И сегодня мы наблюдаем в городе уже очень много людей, которые ходят с палками и формируют свой здоровый образ жизни. У захапленні засталіся і самі ўдзельнікі злёту, які стаў выдатнай падставай для новых сустрэч і новых знаёмстваў. Придя в скандинавскую ходьбу и получив большую возможность работать с мышцами, с дыханием, у меня постепенно все восстановилось. Я перестала хромать на одну ногу, я выпрямилась, я выросла даже в росте на сантиметр. А главное, у меня появилось ощущение, что все еще можно и все прекрасно. Ірына Шапялевіч, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».